пілося і елася, і яшчэ хацелася. Хацелася так непераадольна, хацелася і маглося б, калі б не гэтая бэ, калі б не гэтая сцюжа ўнутры цябе і навокал. Вясна, як позняя восень, катуе дажджамі штороку. Чаму гэта мяне ўжо не здзіўляе? Праверка дакументаў на вуліцах, менты, што ў падворку цябе чакаюць, каб ты на акцыі не прысутнічаў. Так хочацца лаяцца матам, калі авансам за гэта караюць. І зноў іх там нейкае свята, яны зноў там нешта адзначаюць, а мы жывем у сваіх кватэрах шматпавярховых баракаў, губляй сяброў пражываем, чарговы дзень пад акупантам. Рэпрэсіі, рэпрэсіі, рэпрэсіі. Гэткае адчуванне, што мы ўсе сталіся нявольнымі ўдзельнікамі жахлівага спаборніцтва маньякаў. Хто больш абразіць і пакрыўдзіць мірных, невінаватых людзей, хто больш абсурдную прычыну для рэпрэсіяў знойдзе. Альбо чаго ўжо там, хто зробіць найгорш і найбольш балюча невінаватым людзям без дай прычыны. Як гэта ўсё асэнсаваць? Як гэта ўсё патлумачыць? Як зразумець усе гэтыя дзікунствы, усе гэтыя дэманстратыўныя зверствы і амаральнасць? Якія б у каго не былі палітычныя погляды, ці ж гэта прычына для ламання лёсаў мільёнаў людзей? Ці ж гэта прычына для забойстваў? І колькі тлумачэнняў не перабірай, усё стае на свае месцы, увесь пазл складваецца в адным ёмістым слове. Акупацыя. Свой народ гэтак не катуюць, сваю мову не ненавідзяць, свае сімвалы не знішчаюць. Як можна назваць беларусам таго, хто ваюе супраць усяго беларускага? Ці не пад кожным выпускам ЧБ з'яўляюцца каментары, маўляў, чаго ты тут размаўляеш па-беларуску, размаўляй па-расейску. Не час для беларускай мовы, ёсць больш істотныя рэчы. Ты нацыяналіст і сваёй беларускай мовай расколваеш беларусаў. Апошнім часам я рэдка адказваю на каментары. Выбачайце. Пры гэтым хачу заўважыць, што асобных выпускаў ЧБ пра мову, сцяг ці нейкія іншыя нацыянальныя пытанні я не рабіў. Ну і уяўляю, як бы тады ў некаторых падарвала. Ну а сёння я бы хацеў спытаць у аўтараў падобных каментароў. Ну вось калі нацыянальнае пытанне неістотнае, калі мова і сцяг гэта дробязь і нешта абсалютна несвоечасовае, другаснае, то чаго ж тады лукашысты гэтак люта з імі змагаюцца? Як вы патлумачыце суды за колер фіранак і за снежную бабу з бела-чырвона-белым сцяжком? І ўрэшце, як вы патлумачыце суд за жаночыя сподні з бела-чырвона-белай стужкай і за зефірку аналагічных колераў? І як вы ўрэшце патлумачыце тое, што затрыманых беларускамоўных беларусаў гаўнікі ў пагонах пазначалі маркерамі ды фарбаю, а потым катавалі куды мацней за астатніх? Ну гэта ж такая дробязь. Мова, сцяг, нацыянальная свядомасць, праўда? Ну і для гэтай дробязі, канешне ж, не прыспеў час, так? А вы ведаеце, колькі ў маёй роднай горадні за амаль паўсотні гарадскіх школ беларускамоўных? 0. За апошнія 20 гадоў 0 беларускамоўных школ і 0 беларускамоўных садкоў. Бо за 20 гадоў не прыспеў час. Так? Ну вось вы падумайце і напішыце ў каментарах. А я пакуль што паўтару. Для мяне асабіста ўсё гэта тлумачыцца фактам неабвешчанай акупацыі Беларусі. І расійскі сцяг на галоўным экране антыбеларускай псеўданароднай сходкі, чамусьці названай усебеларускім народным сходам, я таксама тлумачу акупацыяй. Бо гэта не прэзідэнт Беларусі, які пужае беларускамоўнай адукацыяй. І гэта не міністр замежных справаў
Беларусі, які заклікае адмовіцца ад нейтралітэту і замацаваць замест яго ў Канстытуцыі нашу васальную прыналежнасць да Расіі. Гэта папросту прадстаўнікі акупацыйнай адміністрацыі. Ці вы думаеце, чаму яны гэтак упарта называюць нас, беларусаў, не народам, а населением? Дарэчы, хочаце прагноз? Змены ў Канстытуцыю, з якімі як з пісанай торбай бегаюць як мясцовыя калабаранты, гэтак і іх крамлёўскія гаспадары, сярод іншага здымуць існую на сёння забарону нейкіх наднацыянальных органаў, якія будуць мець вяршэнства над уласна беларускімі. Да прыкладу, саюзны рубель з друкарскім станком у Маскве, саюзны парламент, саюзнае войска, саюзная паліцыя, саюзны прэзідэнт. Ага, і напрыканцы яшчэ раз пра дробязь. У беларускай мовы ў тым саюзе дзяржаўнага статусу больш не будзе. Ну бо навошта яна акупантам, калі і для саміх акупаваных? Яна ўсяго толькі дробязь. Праўда? Ну і па скрыптум. Сённяшні выпуск ЧБ я пачаў вершам «Пад акупацыяй» легендарнага гарадзенскага гурта «Дэвэйшн» у выкананні ягонага лідара і майго даўняга сябра Стаса Пачобута. Менавіта гэтым вершам пачынаецца альбом «Чарговы дзень пад акупацыяй», які пабачыў свет яшчэ ў 2009 годзе і спасылку на які вы знойдзеце ў апісанні да гэтага відэа. Ну і на завяршэнне сёння я дазволю сабе яшчэ адну цытату з гэтага альбому. Гэта прыпеў з апошняй песні пад назваю «Калі Лука здохне». Не вешайце нос, браты ды сёстры, паверце, адчуйце надзеі промень. Ёсць прычына для аптымізму. Мы будзем жыць, калі Лука здохне.